Вы глядзіце і слухаеце відэа-падкаст «Гісторыя на свабодзе». З Прагі вас вітае Сергей Абламейка. Ці існавала славянская лютва, якая нібыта ператварылася ў Літву? Як адбываўся кантакт славян з балтамі? Хто каго перацягваў у сваю культуру і мову? Адкуль у Вільні 13 стагоддзя хрысціянскія могілкі? Пра гэтыя і іншыя пытанні, якія абмяркоўваюць нашы слухачы ў каментарах на Ютюбе, мы пагаворым з габілітаваным доктарам гісторыі, прафесарам Беластоцкага універсітэту ў Польшчы Олегам Латышонкам. Добрый дзень, Олег. Добрый дзень. У нашых каментарах да відэа на Ютюбе шмат разважанняў пра славянства Літвы. Пішуць пра люцічаў, пра нейкую славянскую лютву, якая нібыта ператварылася у Літву. Вось што ты можаш сказаць пра гэты, так бы мовіць, гістарычны фальклор? Гэта вельмі даўнія спекулацыі і безупынна з'яўляюцца новыя прыхільнікі гэтых ідэяў. Але мне здаецца, што па-першае, то дакладна этымалогіі слова Літва мы надалей не ведаем. То не так, што я магу адказаць, было так ці інакш. Дарэчы, чым даўнейшыя часы, тым менш упэўнена пра іх можна гаварыць. Але то адна з тэорыяў, якая, на мой погляд, няслушная, паколькі я бачу гэтай гісторыі нашай кантактаў з літоўцамі, no ўсё-ткі тое, што мы і маем. То не так, што якийś народ быў і загінуў. Тыя літоўцы жылі на гэтым самым месцы, што жывуць, і нема сэнсу, на мой погляд, шукаць нейкай іншай Літвы, чым тая, якая знаходзіцца там, дзе знаходзіцца. Ну, натуральна, я ведаю, што не пераканаю тых, якія вераць, што было інакш. Дарэчы, тое, ці мы балты, ці славяне, якby такая абсолютна ненармальная альтэрнатыва. Ну, проста, вядома, былі кантакты на працягу тысячагоддзяў. Не маем ясных адказаў, чые byli paasobne kultury. Одни будут твердить, что балтские, другие, что славянские. Это ты говоришь про археологичные культуры. Так, no bo na jakiej podstawie można to wyrażać. Doświadczenia genetyczne pokazują, że my osobni od Litowców. Że kiedy tu byli Bałty, to mieli inszą genetykę. Что не значит, что не говорили на балтской мове. То я так само хочу подкреслить. Але так зусім адмаўляць Літве яе імя і яе паходжанне, no to ja by все-таки не хацеў. Мне гэта не падабаецца. Наколькі ведаю літоўцаў, яны былі здольныя стварыць тое, што стварылі. Ну, давай тады яшчэ пагаворым пра часы ранняга кантакту славян з балтамі ў 10-12 стагоддзях. От што мы можам гаварыць, як праходзіў гэты кантакт у тыя часы? Ці толькі славянізаваліся балты, ці і славяне часам прымалі літоўскія ці ацвязскія гаворкі і культуру? Як ты думаеш? No гэтага якраз таксама не ведаем. Мне здаецца, што на тэрыторыі Беларусі żyło niekaj пераходное насельніцтва балтаславянскае. Трэба помніць, што фактычна славянская мова — гэта дыялект балцкай, якая пераўтварылася, гэты дыялект пераўтварыўся праз кантакты з іранскімі народамі, але то не мяняе таго, што корань тут адзін. І вельмі магчыма, што пашырэнне tej nowej sławiańskiej mowy, jaka sformowała się jak dowoli przekonawcza dowodzić u czasy awarskiego kaganata, яно было просто пашырэнне. Назаві для нашых слухачоў і гледачоў стагоддзі. Ну, 6, скажем. Першае тысячагоддзе.
Tak, tak. Szósta jest w Zachodzie. E, I Słowianie byli nowa informacja, jaka pierwszy raz z tej zony, tak сказать, lasnej miała już kontakt z niekaj cywilizacja insza, z dzierżawnej kulturą i tamu pośpiech tej słowiańskiej mowy i kultury na terytorium Białorusi. Ona musiała potraplać na wielmi bliskie mowne grupy. Maksyma czastka Białorusi była no, prosta. Miejscem, z jakiego Słowianie wyszli. Tak, że ten kontakt był prociągły. No jeszcze dośledczyki seriozne, jakie twierdzą, że to Krywiczy, Drychawiczy, ci Radzimiczy byli Baltami jeszcze nawet u 13 stachodzi, ale mnie to zdaje się, że to już za daleko. Przy tym Baltych to nie atajesamliwać z Litowcami, skażem, czy Latyszami. One osobna grupa i te baltkie plemiony, jakie hipotetyczne nasielali Białoruś, byli innymi od Litowców, czy Latyszów, czy Jaćwiachów. Ну і вось таксама цікавае пытанне наступнае. Што ты думаеш пра паведамленні некаторых аўтараў пра тое, што калі кіеўскі князь Мсціслаў Владзімірович у 1129 годзе захапіў Полацак і выслаў полацкіх князёў у Візантыю, ну это вядомы сюжэт, то палачане нібыта схавалі малога князя Васільку ў нейкім крывым горадзе. Некаторыя аўтары атаясамліваюць вось гэты крывы горад з Вільняй. Так ці была гэта Вільня, як ты лічыш? І наогул, ці гэта верагодны гістарычны сюжэт? No niewiarygodny, pokolki nie ma śladu takiego odbyło się. Dla mnie jak raz ciekawe jest to te polskie kniazi nasi Rachwalodowiczy byli tam u Anatolii gdzieś i zmagali się z Saracynami. To jest ciekawy siużet. Oni tam musieli być, bo tam ich zaslali, tak? A to jest, gdzie tam ktoś chował, no nie. No prawdopodobno był Krywy Horad, znaczy nawet nieprawdopodobno, był Krywy Horad i pewnie istniał na mnoha przed zasnowaniem być sam by Wielni praz Wiedyminam, ale no nie ma czego tu stwarać legendy. Ja zdał napiszę, że no, sami Litowcy piszą jasno u chronicy litowskiej i zamojskiej, że Litwa sięgała tylko Wilii, a na lewym boku Wilii była już Ruś. Takim czynem no, Wilnia była, jak nie gledzi, na ruskim boku reczki i prawdopodobno jak należała któraś niekomu z ruskich kniastw, czy to polackiemu, czy nowogrodzkiemu. Kiedy sami Litowcy про to piszą, czemu my mamy w to nie wierzyć. A to potwierdzają rozkopki archeologiczne, że istniewali tam, żyli tam ludzie do zasnowania bycam by goroda Wiedymina. Miał to nikogo nie sumniewał się. Это я якраз збіраўся ў цябе спытаць, добра, што ты загаварыў пра гэтыя старажытнасці віленскія, бо ну шмат хто згадвае пра гэта, што ну Галубовічы капалі да вайны беларускія археолагі. І вот як сёння, як ты лічыш, беларускай гістарычнай навуцы трактаваць вось гэтыя славянскія старажытнасці Вільні? Бо я нядаўна слухаў інтэрв'ю з археолагам літоўскім, які раскапаў хрысціянскія славянскія могілкі ў Вільні, якія датуюцца ад канца 13 стагоддзя. Это значыць яшчэ да афіцыйнай даты заснавання Вільні. Ну, ці першай згадкі Вільні ў 1323 годзе. І вось той археолог казаў, што знаходкі славянскія звязаныя з Валынню. Яго пыталі, а чаму не з Наваградкам ці Полацкам? Ён кажа, не, ну это не крывіцкая, гэта валынская. Як гэта ўсё вот беларускай навуцы успрыняць і трактаваць? Po-pierwsze, trzeba poczekać, co skażesz białoruski archeolog i kali pobaczać wyniki tych rozkopków. No prosta publikacji, że tam
раскопали, тады атрыбуцыя адбываецца. Ён твердзіць, што это валынскае. Мяне нават гэта не здзіўляе, паколькі не забывайма, што Владзімірска-Галіцкае княства займала ўсю заходнюю тэрыторыю Беларусі. Гэта не было украінскае гаспадарства, толькі гэта было заходня-рускае, як бы то мы не любілі гэтага слова. Але проста гэта была Галічына, Валынь, Наваградшчына, Берасцейшчына і нават частка Міншчыны. І нават ўплывы да Полацка сягалі. Дык чаму ж там не мае быць уплыву таксама культурнага з Валыні? Для мяне гэта абсалютна натуральна і не праблема. Тады пытанне паўстае пра славянізацыю літоўскай эліты у 13-14 стагоддзях. Калі чытаеш спісы літоўскай знаці 15 стагоддзя, то часам бачыш славянскія ўжо нейкія імёны і балцкія імёны па бацьку. Ці даюць крыніцы дастаткова падставаў, каб гаварыць, што гэтыя людзі ўжо карысталіся так званай рускай мовай у 13-14 стагоддзях? Безумоўна, калі хтось стаў князём у нейкім рускім горадзе, то з цэлай сваёй дружынай ён аславяніўся хутчэй ці пазней, але то не значыць, напрыклад, што ён страціў пачуццё быцця літоўцам. Гэта не адно і тое. Можна гаварыць на нейкай мове, як мове міжнацыянальных зносін, але ўсё-ткі пра сваje паходжанне памятаць. Быў русінам такі князь, бо быў ахрышчаны ў праваслаўе, то каб стаць русінам, то і трэба было зрабіць. Але з другого боку быў літоўцам, бо помніў пра сваё паходжанне. Дарэчы, іх мусіло быць шмат, бо на мой погляд, сённяшняя беларуская мова гэта мова аславяненых літоўцаў. Хопіць паглядзець, як клінам заходзіць такі арэал этнічна фальклорна моўны ад тэрыторыі Літвы у Менск і najbliżejszej literatury białoruskiej mowie якраз мова жыхароў Віленшчыны. Гэта наяўна сведчыць пра тое, што гэта мова тых літоўцаў, якія перамяшаліся з русінамі і сталі калісьці беларусамі. Тут яшчэ адзін цікавы нюанс. Калі паглядзець на 14 стагоддзе, то ў літоўскіх князёў амаль спрэс славянскія маці і славянскія бабулі. То, відаць, гэтая мова была і падчас выхавання ўжо з імі. То ўжо заўважыў місіянер каталіцкі часоў у 13 стагоддзя, што у тых літоўцаў славянскія мамкі і таму яны так лёгка славяняцца і прымаюць хрысціянскую веру. To prosto było odnotowane wtedy jeszcze, tak, że ale trzeba pamiętać, że te Litowcy, nawet mówiąc po słowiańsku, zachowali swoją tojesność. My liczymy, że oni, kiedy już przeszli na słowiańską mowę i nawet przyjęli prawosławie, to oni już stali nie Litowcami. Nie, to nie było tak, to długi proces i on пасля jakby зусім адвярнуўся і руская па паходжанні шляхта прымала літоўскія jakby генетычныя міфы паходжання ад Паламона. Кожны, хто хацеў стаць некім ужо ў 16-17 стагоддзі, адракаўся ад рускага паходжання і рабіўся літвінам, балтам і католікам. Так ты лічыш, што Алелькавічы ў канцы 15 стагоддзя ўжо не былі русінамі? Это Гедзімінавічы, як мы ведаем. Іх амбіцыі былі стаць вялікімі князямі літоўскімі. Яны былі праваслаўныя, так. Так, в ogóle заўсёды, ад часоў Войсеўка існавала, jakby
idea prawosławnego Wielkiego Kniastwa Litowskiego. Troch bratów Trojdzienia byli prawosławnymi chrześcijanami. Tak że to był wariant. Mogło i tak stać się. Na mój pogląd, tak długo jak w wschodniej Europie panowali Tatary, to istniała możliwość takiego wariantu, ale razem z posławleniem Złotej Ordy stała możliwa katolicka misja. I tylko wtedy temu ten proces spełnił się. I pra Lelkowicza można сказać, że jany byli prawosławnymi, nie przestając być Litowcami, czy może już Litwinami, nie mieli ambicji stworzyć jakiegoś ruskiego kniastwa, tylko stać wielkimi kniaziami litowskimi. Тады да цябе пытанне рубам, чаму старабеларуская мова стала мовай справаводства ў вялікім княстве літоўскім і рускім? No jaka ja miała być? Toż litowska nie była piśmienna. Nikt nie umiał pisać po litowsku. Nie było alfabetu, nie było prydumana niczego. I ty Litowcy wielmi rano stali panować w różnych ruskich miastach. Temu absolutnie nawet nie było możliwości, jaka-niebudź mowa stała oficjalną mową Wielkiego Kniastwa. Litowska nie mogła być jakim konkurentem, była do tego niepodrychtowana. Latyn jeszcze nie uwejszła. Skażem, to nie pierwszy raz w historii. Mongoły stworzyli ogromną imperium, a posłuchowali się ujgurskiej mowy, bo ona była już przystosowana do potrzeb wielkiej dzierżawy. To jest samo z ruskiej, słowiańska. Ja już mówiłem, że słowiańska mowa stała już taką mową wielmi rano, na etapie formowania, tak że mogła obsługiwać wszystkie potrzeby dzierżawy. Litowska nigdy takiego uzrownia nie dosięgnęła. Мне здаецца, што ў тыя старыя часы мова была больш важным фактарам, бо это былі не нацыянальныя часы. Як толькі ў нацыянальныя часы мы ведаем ужо, калі распрацаваная канцэпцыя этнасаў, этнаграфіі, калі з'явіліся спецыялісты па нацыянальных пытаннях, па паўставанні нацыі, мы ведаем, што мова не заўсёды супадае з нацыянальнасцю, але калі паглядзець на гісторыю Беларусі, то прымаючы польскую мову людзі польшчыліся, то чаму ты сцвярджаеш, што прымаючы рускую мову ў двукосе людзі не станавіліся русінамі? Polszczyli się, ale kali, nawet jeszcze nie w XVII stuleciu, tylko pod koniec XVII stulecia widać takie przykmiety pełnej polonizacji, ale spolszczyli się nawet nie w XVIII stuleciu, a w XIX. Tak że litowska arystokracja liczyła się Litwinami, a nie Polakami. Tu proć ma przykład dał. Z czasem, tak, stała się agente Lituanus, nacjone Polonus, już nie tylko byli Litowcami po pochodzeniu, chociaż tak naprawdę połowa z nich była ruskiego pochodzenia, ale, może nie połowa, ale szmat kto. A z drugiego boku, ale to już pełna polonizacja taka nacjonalna, to tylko XIX stulecie, tak że to nie mogę mówić, że nie można było w XV-XVI stuleciu mówić po polsku czy po rusku, a być świadomym Litowcem. Больш за год назад мы правялі на нашым канале з табой серыю гутарак, якія атрымалі вялікія водгукі. Яны былі перадрукаваныя іншымі рэсурсамі, у тым ліку нашай Нівай. Там тысячы каментароў абсалютна. Мы гаварылі пра паўставанне Літвы. Але вось у мяне да цябе апошняе на сёння пытанне. Гэты даследчык ангельскі Роуэлл, які напісаў кніжку пра паўставанне паганскай імперіі літоўскай. І пасля цябе ўжо, праз паўгода, мы гутарылі з літоўскім прафесарам, гісторыкам
Бумблаўскасам, які вельмі высока ацэньвае кніжку Роўэла і нават перад камерай так яе паказваў, казаў, што трэба чытаць сур'ёзнае даследаванне. А я ведаю, што ты напісаў у беларускім гістарычным аглядзе некалі вельмі адмоўную рэцэнзію на Роўэла. І я быў уражаны, калі яе прачытаў. Мог бы ты коротка свае высновы нагадаць з той рэцэнзіі? Роўэл проста бескрытычна паўтарае ўсе літоўскія байкі. Ён гэта ўсё успрымае як гістарычную праўду, а тымчасам даволі нават такі павярхоўны, даволі павярхоўная праверка ўсіх гэтых казак паказвае, што гэта ўсё няпраўда, што тая квазі-імперія ўзнікла, але не так рана, перш за ўсё, як ён гэта бачыць. To był працэс, які быў якby раўнабежны падзенні Залатой Орды. I no coś ja bolej skażu. Dla Litowców wielmi przyjemne, że Anglicanin ich kaski powtarzają. Ale choć одну байку, no скажи choć одну байку. Jaką na przykład? Jak про to, jak tam про завойову Києва, про будову костьолів там при Мьондовгу. No просто того jest stolki, że nie spamiętajesz про завойову Wiedyminem Podlasza, kali to stało się tylko w czasie jakiejś tuta. No prosto na одно поколение все już пересунуто jakby u глиб historii. Ja chciałbym сказать, że mnie te się kaski ciekawe jest. Szmat zajmował się Palamonem i innymi, no pierzał się chronika Wielkiego Kniastwa Litowska, ale tam prosto widać jasno, jak skorzystająca ruskie chroniki i zamieniająca na przykład kniaziów polackich kniaziami litowskimi, kali pochody, jakie odbyli się u czasy Witauta, przypisywająca Wiedyminu i wszystko tak wygląda dowoli dobra, ale to po prostu już wszystko wydumki. No, Litowcy nie mieli swojej historii i musieli przydumać jakąś хорошенькую i przydumali jej w XVI stuleciu na samym początku. Było to zrobione na stolki dobra, do rzeczy na białoruskiej mowie, że powierzyli te kaski następne historyki, jakie u drugiej połowie XVI stulecia, że usprzymali to jako ruskie letopisy i na dołkach to zamacowała litowskie baczenie historii naszej krainy. Ale ja liczę, że my powinny pamiętać, że my nacja, jaka nie ruska i nie litowska, my prosto pochodzimy od jednych i drugich. No wiadomo, u procentach to больше tej ruskości, ale litowska u nas wielmi mnoga i dla nas to jest spadczyna wspólna. Nie możemy odmawiać jej Litowcom, ale tak samo nie możemy jej oddawać Litowcom. To my все robili razem. Я толькі нагадаю нашым слухачам і гледачам, што Олег гаварыў пра летапісец вялікіх князёў літоўскіх і пра хроніку літоўскую і жамойцкую. Гэта тэксты, якія з'явіліся ў пачатку 16 стагоддзя. Дзякуй, Олег, за гутарку. Дзякуй. На сувязі быў габілітаваны доктар гісторыі, прафесар Беластоцкага універсітэту Олег Латышонак. У празе для вас працаваў Сяргей Абламейка.